Ці я той узрост, який кажуть у заграсе, той узрост, який, я кажа, моя душа мог би бить, той узрост, який многие люди отваживаются сказать, ці той узрост, який робить людей нещасними. Ці я той узрост, який мне кажуть жанщини, той узрост, якого жанщини хотели б, каб я був, той узрост, який ні для кого не має значення. Якое значення має кольки тебе году, яке значення мають гроші, які є в тебе єсть, яке значення має для тебе твой сапраўдны рост, пакуль ты не живеш, толькі для того, каб робить зло. Припев, не живи своим життем, толькі для того, каб назапашивать багатце. Будь счастливый с того малого ці многого, что у тебе есть. Коли мы помираем, мы ничего не берем с собою за могильное життя. Нават наша посвячане особи трапля у смерце, або застається у когось іншого. Сапраўдны ўзрост заключаецца ў радасці сапраўднага жыцця, ў каханні, не прыкідваючыся актрысай, у здольнасці дараваць, не будучы суддзёй, у мудрасці заўсёды сіль, маладым і шчаслівым. Прыпеў, не жывіце толькі дзеля таго, каб назапашваць багатце. Будьце шчаслівыя з таго, што вас ёсць, што траці мала. Калі мы паміраем, мы нічога не бярем з сабою за магільнае жыццё. Нават наша пасвячанне асобы трапляюць смерце, або застаецца ў кагосьці іншага. Мы маем такі ўзрост, якім сябе лічым. Не мае значэння, колькі гадоў мы пражылі, не мае значэння, колькі дзён прайшло без папераджання. Але шчасце, якое мы можам святаткаваць кожны дзень. Прыпеў, не жывіце толькі дзеля таго, каб назапашваць багатце. Будьце шчаслівыя з таго, што вас ёсць, што траці мала. Калі мы паміраем, мы нічога не бярем з сабою за магільнае жыццё. Нават наша пасвячанне асобы трапляюць смерце, або застаецца ў кагосьці іншага.